Лукашенко зладзіў кадровые перастаноўкі. Прапагандыст Марат Маркаў стаўся новым міністрам інфармацыі, а Ігор Луцкі узначаліў тэлеканал ОНТ. Вітаю, гэта выданне навіну на Белсаце і я, яго вядоўца Наста Печанькова. У Польшчы на мяжы з Беларусю пачала дзеяць буферная зона працягласцю 60 кіламетраў. Адпаведнае распараджэнне падпісаў кіраўнік Міністэрства ўнутраных справаў Томаш Сімоняк. Зона ўздоўж мяжы забароненая да наведвання. Яе глыбіня на розных участках складае ад 200 метраў да 2 кіламетраў. У буферную зону ўвайшлі заставы ў Нараўцы, Белавежы, Дубішых Царкоўных і Чаромсе. Там назіраецца найбольшая колькасць спробаў нелегальнага пераходу мяжы. Пры гэтым адзначаецца, што забарона на наведванне не закранае асноўных турыстычных маршрутаў Белавежскай пушчы і паселішчаў. Плануецца, што буферная зона будзе дзеяць цягам 90 дзён. Польскія ўлады выказваюць спадзеў, што гэтая захада дапаможа спыніць нелегальную міграцыю і запэўніць бяспекі службоўцаў на мяжы з Беларуссю. 11 замежных грамадзянаў дэпартавалі з тэрыторыі Беларусі. Гомельская міліцыя адсправаздачылася пра першыя вынікі аперацыі «Нелегал-2024». Цягам тыдня гомельскія міліцыянты разам з мазырскім памежным атрадам правяралі інфармацыю пра асобу, якія маюць дачыненне да супрацьпраўных дзеянняў у галіне незаконнай міграцыі і гандлю людзьмі. Таксама надавалася вялікая ўвага пытанням кантролю за перабываннем замежнікаў на тэрыторыі Гомля. У выніку першага этапу выяўлена 207 парушэнняў міграцыйнага заканадаўства. Беларусь апусцілася ў рэйтынгу краіну найгоршых для працоўнага насельніцтва. Гэта вынікае з новай справаздачы аб захаванні правоў рабочых у свеце. Спіс абнародавала Міжнародная канфедэрацыя прафесійных звязаў. Паводле яе колькасць краінаў, дзе абмежаваныя правы на свабоду слова і сходу усцяж павялічваецца. Канфедэрацыя адзначае, што з красавіка 2022 года лукашэнкаўскі рэжым узмацніў рэпрэсіі супраць незалежных прафсаюзаў. У краіне працягваюцца арышты і пераслед нелаяльных уладам рабочых. У апошнім дзесятцы рэйтынгу разам з Беларуссю Бангладеш, Эквадор, Егіпет, Гватэмала, М'янма, Філіпіны, Туніс і Турцыя. Падаражэў долар, а еўра і рубель сталі таннейшымі. Сітуацыя з курсам валюты ў Беларусі змянілася на фоне ўвядзення санкцый у ЗША супраць маскоўскай біржы. Пра ўвядзенне санкцый супраць расійскіх прадпрыемстваў, у тым ліку маскоўскай біржы, стала вядома ўчора. Прычына – вайна, развязаная Расіяй ва ўкраіне. У сваю чаргу біржа заявіла, што спыняе гандляванне ў доларах і еўра. На гэтым фоне ў расійскіх гарадах да абменніку выстройваліся чэргі. Людзі спяшаліся набываць валюту. Бацькі будучых школьнікаў начуюць каля установаў адукацыі. Учора ў беларускіх школах распачаўся набор дзяцей у першыя класы. На відэа сярэдняя школа нумар 19 у Баранавічах. Бацькі адзначаюць, што набор ідзе толькі ў 2 класы, а колькасць ахвотных большая. Дзяжурствы каля школы трываюць сотнямі, а таму кожны мае з сабой крэсла, тэрмасы і ежу. Ініцыятыўная група складае спісы чаргі і кожную гадзіну адзначае прысутных. Тых, хто з нейкіх прычынаў адсутнічае, з гэтага спісу адразу выкрэсліваюць. У Мінску кіроўца Мерседеса збіў падлетку. Яны ехалі ўдваіх на адным самакаце. Здарэнне адбылося на вуліцы Асаналеева. 59-гадовы кіроўца пры павароце налева не саступіў дарогі і наехаў на школьнікаў. Паведамляюць, што аднаму з пацярпелых 15 гадоў, другому 16. У Дзяржаўтаінспекцыі нічога не паведамляюць пра іхны стан. Пры гэтым адзначаюць, што непаўнагадовых шпіталізавалі, каб абследаваць. Атрута ад грызуноў сталася прычынай смерці 2 чалавек. У адной з вёсак Дзятлаўскага раёну на Гарадзеншчыне сваякі знайшлі ў доме целы загінулых мужа і жонкі. Ім было крыху больш за 60 гадоў. Для ўстанаўлення прычынаў смерці былі праведзеныя судова-медычныя экспертызы. Прыкметаў гвалтоўнай смерці выяўлена не было. Высветлілася, што мужчына працаваў на адным з сельгаспрадпрыемстваў, адкуль і прынёс дадому ядахімікат. Ён хацеў пазбавіцца ад грызуноў у доме і не ведаў, што гэты прэпарат вельмі таксічны. Яго нельга было выкарыстоўваць у побыце. Правёў вечар афрыканскай музыкі, парушыў заканадаўства. Міністэрства культуры па наводцы гэтак званых добразычліўцаў праверыла адну з імпрэзаў у беларускай сталіцы. Мінская арт-студыя запрасіла гасцей на вечар афрыканскіх традыцыйных рытмаў. Там браў удзел музычны калектыў Янкаді Бэнд і танцорка Ася Жых. Прапанаваны фармат майстар-клас з далейшым удзелам наведнікаў. Паводле Мінкультуры выступ адбыўся без дазволеных дакументаў. У выніку на арганізатараў склалі пратакол за парушэнне заканадаўства ў частцы арганізацыі і правядзення культурна-відовішчных імпрэзаў.
Украина патрабуе адхіліць ад Олімпіяды ў Парыжы некаторых беларускіх спартоўцаў. Гаворка пра Ванесу Каладзінскую і Ірыну Курачкіну, якія бралі ўдзел у праўладных імпрэзах з удзелам Александра і Віктора Лукашэнкаў. Тым часам афіцыйны прадстаўнік Міжнароднага алімпійскага камітэту Марк Эдамс заявіў, што правяранне нейтральнага статусу беларускіх спартоўцаў, якія плануюць узяць удзел у алімпійскіх гульнях у Парыжы, далёкае да завяршэння. Паводле функцыянера, яны ўжо шмат чаго зрабілі ў гэтым кірунку, аднак канкрэтнага дэдлайну правярання ён не агучыў. Выканаўчы камітэт рэкамендаваў дапускаць беларускіх і расійскіх спартоўцаў да ўдзелу ў міжнародных спаборніцтвах толькі ў якасці нейтральных атлетаў. Прычым яны публічна не павінны выказвацца на падтрыманне вайны ва ўкраіне і не могуць быць звязаныя з узброенымі сіламі ці органамі дзяржаўнай бяспекі. Армения откликала свайго посла ў Беларусі Разміка Хумарьяна для кансультацыяў у Ереван. Гэтаму папярэднічалі вострыя прамовы прэм'ер-міністра краіны Нікола Пашыняна. Я заявляю, что ніколі не наведаю Беларусі, пакуль прэзідэнтам ёсць Александр Лукашенко. З гэтага моманту ніводзін афіцыйны прадстаўнік Арменіі не наведае Беларусі. Таксама Пашынян адзначыў, што Арменія можа памяняць сваё стаўленне да ДКБ. Паводле палітыка тое можа адбыцца, калі Беларусь выйдзе з ДКБ, ці Александр Лукашенко папросіць прабачэння ў Арменіі. Сваю заяву армянскі прэм'ер матываваў тым, што Лукашенко нібыта браў удзел у рыхтаванні вайны ў Карабаху 2020 года і жадаў перамогі Азербайджану, будучы саюзнікам Арменіі за ДКБ. Сезон ураганаў прынёс залевы ў Флорыду, штат на поўдні ЗША. Ад моцных дажджоў затапіла дамы і заблакавала дарогі. Інфармацыі пра ахвяраў няма. Давайце разам паглядзім на гэтыя уражальныя кадры. Ад залеву пакутваюць не толькі ў Амерыцы, але і ў Беларусі. Надмерная колькасць асадкаў правяла да падтаплення жылых дамоў у Ельску на Гомельшчыне. Паводле аператыўных звестак, у выніку выпадзення моцных ападкаў ліўневыя воды падтапілі 4 прыватныя жылыя дамы, 10 падворкаў і 5 гаспадарчых пабудоваў. 3 жыхароў аднаго дому часова размясцілі ў Ельскай школе-інтэрнаце. Работнікі міністэрства надзвычайнай сітуацыю адпампоўваюць ваду. Паводле мясцовай газеты «Народны голас», каб стрымаць ваду, на некалькіх вуліцах нават пабудавалі своеасаблівую дамбу з мяшкоў з пяском. Папуляцыя зуброў знізілася ў Белавежскай пушчы. Цяпер яна складае 690 асобінаў. Пра гэта паведаміла прэс-служба Беларускага нацыянальнага парку. У параўнанні з мінулым годам гэта на 40 парнакапытных менш. У Белавежскай пушчы цяпер налічваюцца 111 дарослых самцоў, 354 самкі. Летась тут нарадзілася 64 зубраняці. У адміністрацыі нацыянальнага парку не сталі каментаваць прычыну зніжэння папуляцыі. Зубр у нашай краіне занесены ў чырвоную кнігу і выключаюць яго адтуль пакуль не плануюць. Гэта звязваюць з тым, што праца ў аднаўленні папуляцыі яшчэ не завершаная. Пры гэтым паляваць на зуброў у Беларусі дазволена, праўда, толькі на асобінаў гэтак званага рэзервовага генафонду, які не знаходзіцца пад аховаю. На гэтым я з вами развітваюся. Захвочваю ставіць лайкі, каментаваць і дзяліцца нашым выданнем, калі гэта для вас бяспечна. Асноўныя падзеі дня глядзіце ў аб'ектыве. Усяго вам добрага і беражыце сябе.